Гэтыя людзі на балоце, да балота ўсіх зацягнула. Ганно, табе погано. Ну гэты Васіль, ну гэтая Ганна, а ёй-ёй, што ж там робіцца? Бо такая ўжо жаба, гаспадар. Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, сябры, з вами Марина Козлоўская, выкладчыца літаратуры. І паэтка і арт-менеджерка Дар'я Белькевіч. І сёння нашы ручкі дабраліся да палескай хронікі Івана Мележа. Да, і мы будзем абмяркоўваць першую кнігу з яе «Людзі на балоце». І я хачу падзяліцца школьнымі ўспамінамі, як я чытала гэту кнігу, як чытаў гэту кнігу мой клас. У нас была вельмі строгая выкладчыца беларускай мовы і літаратуры, і неяк так атрымалася, што калі мы гэта праходзілі, выклікалі некалькіх маіх аднакласніц, і амаль ніхто нічога не мог адказаць. Там ні па сюжэце, ні нейкія агульныя пытанні. І наша настаўніца вельмі раззлавалася, паставіла там кепскія адзнакі і сказала, ну, паспрабуйце на наступным уроку неяк гэта выправіць. І быў такі жорсткі урок, паставілі рэальна кепскія адзнакі, і людзі, у нас збольшага дзяўчаты, пачалі чытаць. І на наступны урок уже добра все адказвалі. І сэнс у тым, што гэтыя людзі на балоце, да балота ўсіх зацягнула. І ў мяне ёсць такое параўнанне, вось рэальнае. На той час, калі я вучылася ў школе, ішоў серыял «Клон», і дзяўчаты прыходзілі і абмяркоўвалі серыі. Вот, а там Жаці, а там Лукас, а там тое-сёе, і насілі гэтыя ўпрыгожванні. Ну, карацей, вот новыя серыі «Клона» з нейкімі паваротамі сюжэта, гэта заўжды было такое для абмеркавання на перапынках. І разумееце, што? Людзі на балоце былі чымсьці такім жа самым. То бок, дзяўчаты, чытаючы гэтыя раздзелы, прыходзілі. Так, а ты да якой дачытала? Да якога месца? Ой, ну там слухай, ну гэты Васіль, ну гэтая Ганна, а ёй-ёй, што ж там робіцца? Вось на той момант я зразумела, што людзі на балоце, прынамсі вось для нашага класа, не знаю, як гэта рэпрэзентуецца на іншыя класы, на іншых дзяцей. Гэта быў такі твор беларускай літаратуры у нейкай форме, серыяльная, кніжны серыял, назовем гэта так, якая была блізкая і зразумелая на той момант, і таму хацелася чытаць. Ну і, канешне, гісторыя кахання, калі ты падлетак, напэўна, гэта ўсё вельмі заваблівае. А яшчэ адзін момант быў цікавы, таксама паказальны ў тым плане, што Мелеш неяк стаў бліжэй для нашага класа ў тым плане, што, можа, памятаеш, быў такі момант, калі Ганна ўжо збіралася святкаваць вяселле, мы там паехалі ў горад, штосьці купляць, і там размова зайшла пра ліфчыкі. І такія ўсе дзяўчаты, о, пра ліфчыкі. У літаратуры штосьці наконец-то хтосьці сказаў пра ліфчыкі. Ну і гэта было такім таксама адкрыццём, што вось Белліт, гэта ўсе бронзавыя класікі, а тут пра ліфчыкі. Ну нарэшце, штосьці блізкае, адэкватнае, што там мы носім кожны дзень. І таму вельмі любілі в маім класе людзі на балоце. Я думаю, што большасць дачытала гэтую кнігу, і некаторыя яшчэ чыталі наступныя самі. Па сваёй волі ніхто іх не прымушаў, не ставіў кепскіх адзнак. Мне здаецца, што проста у часы Мележа літаратура беларуская нарэшце прызнала і дарасла да ўсведамлення праблемы чытача. Бо вот адбываецца індустрыялізацыя, людзі апынаюцца ў горадзе, ім прапануюць альтэрнатыўныя крыніцы атрымання асалоды. То радыё, то там тэлевізары з'яўляюцца першыя, то яшчэ нешта. І вольны час заняты ўжо не мастацкімі тэкстамі. Пагатоў не мастацкімі тэкстамі, напісанымі па-беларуску. І, уласна, трэба пачынаць думаць, як гэтага беларускага чытача вярнуць да беларускай літаратуры. Уласна, розныя стратэгіі на той момант існавалі. Мы яшчэ абавязкова абмяркуем стратэгію Владзіміра Караткевіча, як завярнуць важнае ў прыгодніцкі сюжэт. Мне здаецца, што Мелеш, ён туды ж рухаецца, бо, безумоўна, гэта беларускі серыял, які вельмі добра зроблены, бо з аднаго боку хочацца прывабіць свайго
чытача, прычым чытача не толькі беларускага. Адпаведна, трэба прывесці тое ў тэкст, што чытачу будзе цікава. А што людзям цікава, Дашка? Што цікава людзям? Ну, цікава пра каханне чытаць, пра гісторыю, там, перажываць, назіраць, штосьці таксама параўноўваць са сваім жыццём. Ну, але правда не хочацца зводзіць сябе да нейкай мілоснай літаратуры, бо яна не застаецца ў вечнасці. І гэтае каханне, усе гэтыя буры, перажыванні і гэтак далей, ён кладзе на тэму нацыянальную, надзвычайна важную, бо палеская хроніка, відаць, гэта апошні вялікі беларускі раман альбо цыкл раманаў, прысвечаных зямлі. І ёсць у гэтым тэксце такое важнае сумяшчэнне універсальнай праблематыкі, накладзенай на праблематыку цывілізацыйную беларускую, на праблематыку гістарычную, на праблемы беларускай ментальнасці. Аднойчы чытала вельмі цікавае параўнанне, што палеская хроніка зробленая як зробленая несеная ветрам, бо ёсць каханне на фоне грамадзянскай вайны, ёсць гэтая зямля, да якой увесь час можна вярнуцца як нешта стабільнае ў свеце, і Скарлет О'Хара, якая туды вяртаецца. Вот Меліш ідзе гэтым шляхам. Ёсць перыпетыя яго герою, якая трымае гэты цыкл раманаў у цэласнасці, але гэта і раманы пра беларусаў і тое, што з беларусамі адбылося ў 20 стагоддзі, без чаго не зразумець, куды падзелася беларуская сялянская вясковая нацыя. Цікава, што Меліш, калі ён думаў пра вясковы раман, ён хацеў напісаць раман пра асушэнне балот. Ну, то бок абсалютна на кан'юнктурную нейкую тэму, а пасля ён пачаў працаваць, думаць з гэтай нагоды, шукаць месца, у якім на мапе гісторыі нешта паламалася у беларусах. Да, адбыўся гэты вялікі пералом, і ён адкручваў да вайны, пасля перадваенны час, міжваенны, і прыйшоў вось у гэтае 20-е, дзе гэты пералом з намі здарыўся, вярнуўся ў сваё дзяцінства. Бо ў гэтым тэксце ёсць такі персанаж. Як думаеш, хто? Хто там Іван Меліш? Я, дарэчы, якраз думала ў цябе запытаць, ёсць прататыпы, прынамсі, у галоўных герояў. Ён спісваў сваю вёску. Напэўна, у вёсцы ўвогуле цікава было гэта чытаць, калі гэтыя раманы выходзілі. Да, думалі, ну неправду напісаў, ну не так всё было. Ну, зразумела. Ён Володька. Ён малодшы брат Васіля, і там вельмі кранальна перададзенае гэтае адчуванне малога, якога не бяруць там, да, на касавіцу альбо яшчэ нешта такое адбываецца, ён страшна крыўдзіцца, бо ў дзяцінстве вельмі хацелася паўдзельнічаць у дарослых справах. Кароў там папасці, а 4 рана, сена пагрэбці, то да сё. Зараз наадварот, калі ты дарослы, не хочацца удзельнічаць у дарослых справах. Ну, вось так. Вымалёўваючы гэтыя вобразы, ён спрабуе вымаляваць беларускі нацыянальны характар, разбіты на 2 часткі, мужчынскую і жаночую. І мне здаецца, што ўвогуле гэта такі першы феміністычны раман, альбо цыкл раманаў, хутчэй, у беларускай літаратуры, дзе не проста з'яўляецца вобраз жанчыны, якая там завіхалася каля печы па гаспадарцы. Ён вымалёўвае вобраз моцнай жанчыны, якая можа пайсці супраць усталяваных мадэляў паводзінаў, і ў пазнейшых раманах, у подуху навальніцы, у завеі снежань, менавіта Ганна становіцца тым стрыжнем, вакол якога проста танчаць герою. То бок гэты вобраз выходзіць на першае месца, і літаратура дарасла да прызнання ролі жанчыны. Што ты можаш сказаць наконт характараў? Таму што калі я чытала, і мне так хацелася знайсці гэтага Васіля і стукнуць яго чым-небудзь, ці проста сказаць, чувак, што ты едзеш у робіш? мінскім метро, кожны другі Васіль. Ну, мне падавалася, што Васіль, ну, такі ўжо тормаз. З іншага боку, перачытваючы ўжо больш у дарослым узросце, таксама некае разуменне крыўдаў адно на аднаго, вось гэтай некай недасказанасці, немагчымасці шчыра паразмаўляць, і вось гэтыя негатыўныя эмоцыі неяк прыцішыць і больш, ну, разумна, як разумныя людзі паразмаўляць. Хаця я разумею, што яны былі вельмі маладыя, гарачыя,
і ўсё вырашалі, можа быць, так вот. Ну, гэта роман пра хутка. першае каханне. Это Ну, першае так. пачуцці, это першы такі досвед жыццёвы, які рэдка бывае ўдалым. Насамрэч, тут можна гэтую гісторыю цікавей павярнуць, бо што надзвычай цікавае для мяне ў гэтым рамане, гэта раман, які тлумачыць, чаму беларусы ў штодзённым жыцці паводзяцца так, як яны паводзяцца. Да? На чым стаяла, на чым будавалася гэтая сялянская цывілізацыя. Тут, што важна, яшчэ і астраўная цывілізацыя, бо ён нам апісвае сваё палессе і з гэтымі хатамі, якія былі на востраве адрэзаным ад знешняга свету большую частку году, дзе традыцыя і дзейнічай як усе была асноўным законам жыцця. Ты мусіш быць падобным да іншых. І ён нам апісвае гэты сялянскі побыт. Мне вельмі многае ў беларусах становіцца зразумелым, калі я ўважліва чытаю людзей на балоце. Ну вот сцэна, з якой пачынаецца раман, калі яны едуць касіць гэтае сена, і ёсць у іх гэтае першае збліжэнне, калі Ганна кліча Васіля дапамагчы раскласці цяпельца, і тут ён адчувае ўпершыню яе валасы там блізка да сваёй шчакі, тут ёсць нейкія такія цялесныя апісанні ўсяго таго, што адбываецца. Вось яна гатуе гэтую вячэру. І тое, што займае Васіля найбольш у гэтай сцэне, сказаць за гэта дзякуй ці не, пахваліць Ганну ці не. І ён, ну, як бы это простая штука, цябе пакармілі, і ты кажаш дзякуй, было вельмі смачна. Але пра што думае Васіль, што пахваліць картоплю гэта значыць пахваліць Ганну, а жанчын ніколі не хвалілі. І гэта праца, якая ніколі не заўважалася. Ну і гэта досыць прынятая пашыраная мадэль і да сёння. Да? Нібыта ў сямейным жыцці ўсё, ну, як мае быць, як прынята, і, адпаведна, ніхто за нейкія мінімальныя зразумелыя рэчы не гаворыць дзякуй, бо гэта дзякуй было не прынята рабіць. Альбо іншы прыклад, які з людзей на балоце робяць, ну, як бы ўсё зразумела. Тое, як нам Мелеш апісвае побыт сялянскі і там пабудову хаты, у якой адначасова жыве 3-4 пакаленні. Простае пытанне пра інтымныя стасункі, пра захаванне межаў, пра тое, што ну все адбываецца настолькі вакол натуральна, што не ўзнікае ўяўлення пра нейкую прыватнасць. Не ў нейкім інтымным жыцці, не ў нейкім шырэйшым жыцці, бо ты все жыццё жывеш у абшчыне, і ў цябе няма гэтай асабістай прасторы і няма ўяўлення пра тое, што гэтая асабістая прастора магчымая. Узгадайце, як нашы людзі стаяць у чарзе ў краме, калі ўсе таўкуцца бліжэй адно да аднога, не захоўваючы нават, ну вот проста гэтых паловы метра мяжы. І яно, ну вот адтуль, з гэтай цывілізацыі, якая межаў не прызнае. Абсалютна. Я тут хочу яшчэ дапомніць, узгадала пра тое, як гэта крыху іншая тэма, але вось пра традыцыі, да, яна штосьці пра гэта. Калі Міканор спрабаваў весці антырэлігійную дзейнасць супраць калядаў, там усім хадзіў, тлумачыў, што там все гэта забабоны, што гэта нам не трэба. І нават хтосьці згаджаўся, ну, можа быць так, і не трэба. Але ўсё роўна ручкі ішлі і рабілі там стравы, там адкрывалі дзверы калядоўшчыкам, і вот, ну, ўсё гэта ўсё роўна людзі рабілі, а па выніку сам Міканор святкаваў каляды, які хадзіў там і разгарнуў это ўсё, каб людзі не святкавалі. Ну, Міканор там становіцца нармальным чалавекам, калі выпівае першую чарку. Калі гэта з яго ідэалагічнае вайсковае выхаванне, это вельмі важная штука, якую ты закранула, бо вот у нас ёсць гэты востраў, дзе ўсё так, як было стагоддзі таму, нават палеская гаворка з гэтымі дыфтонгамі зусім на свеце, гэта тое, як было спрадвеку. Да? Вот як размаўлялі людзі, якія на гэтае палесе невядома адкуль прыйшлі. Так яны размаўляюць і ў 20-е гады 20-го стагоддзя. І, уласна, цікава, хто гэтае жыццё спрабуе змяняць, і Мелеш уводзіць у гэты тэкст розныя вобразы новых людзей. У людзях на балоце гэта будзе апейка, ну, які яшчэ досыць эпізатычна з'яўляецца ў гэтым тэксце, і гэта будзе Міканор. Міканор, які чужасць, іншасць якога падкрэсліваецца нават у тым, у што ён апрануты, як ён ходзіць па вёсцы, бо ходзіць ён у вайсковай форме. Ён ужо чалавек,
які быў вырваны з гэтага асяроддзя, які вяртаецца туды і разумее, наколькі яно страшнае, наколькі гэтае жыццё беспрасветнае часам, наколькі яно абмежаванае. Там ёсць такая кранальная сцэна, калі ён не толькі змагаўся з Богом, але і змагаўся за чысціню жыцця, за гігіену, і там рабіў розныя заўвагі зайчыку, што ў таго дзеці побач са свіннямі поўзаюць у гэтай хаце з глінабітнай падлогай, то бок у брудзе абсалютна. І зайчык на гэта адказаў, што ён ведае, колькі ў яго парасят, але не ведае, колькі дзяцей, да? Што і парасяты важнейшыя, бо іх двое, я ведаю, што вот яны... Дзяцей вельмі шмат. Так, Ну, і такое ёсць. І, ўласна, нам паказваюць, які гэты свет. Не такі прыгожы, як у «Голасаў новай зямлі». Вот ёсць гэтая рэальнасць, беднасць, бо тэма зямлі вынікае з таго, што гэта абмежаваны рэсурс на гэтым востраве. І няма адкуль яе ўзяць. Можна толькі перадзяліць тое, што ёсць у іншых. І змяняць гэтае жыццё прыходзяць людзі чужыя ўжо. Людзі з іншага асяроддзя, але яны спрабуюць змяніць гэтае жыццё, не любячы яго. Бо Меканор прыходзіць да нянавісці, да злосці, да грэблівасці, ў дачыненні да сваіх аднавяскоўцаў. І ёсць у гэтым рамане такі вялікі сімвал новага часу, вось гэтая грэбля, якую ён, дарога, якая злучыць гэты востраў з вялікай зямлёй, назовём гэта так, якую ён ініцыюе, будаўніцтва якой ён ініцыюе. Але пры гэтым з абсалютнай неразуменнем і нецярпімасцю што да людзей, сярод якіх ён вырас. Вельмі дзіўную эвалюцыю, дарэчы, гэтага вобраза, заканамерную абсалютна прапануе Мелеш у наступных раманах, бо зразумела, што Меканор будзе гэтым калектывізатарам, што ён будзе чалавекам, які будзе гэтую зямлю адбіраць у сваіх аднавяскоўцаў. І маці будзе яму у нейкай са сцэне раскулачвання ўказаць. Гэта ўжо такія нататкі Мележа, што да працягу ягоных раманаў будзе яму казаць: «Меканорка, як то можна з людзьмі?» А ён ёй скажа пра тое, што «Мама, людзей няма, ёсць рабацяшчыя, а ёсць кулакі». І вот у яго гэты падзел будзе выразна зафіксаваны. А пачынаецца ўсё менавіта вот там, у гэтым 1926 годзе, з якога стартуе Палеская хроніка. Слухай, а ўвогуле, як персанажы у Мележа ставіліся да зямлі? Вось Васіль там любіў працаваць на зямлі, біўся з Яўхімам за кавалачкі зямлі, калі там была эта дзялёжка. Вот як ты думаеш? Ну, тут гэта апошні вялікі беларускі раман пра уладу зямлі над чалавекам. Уладу, якая для нас вельмі часта становіцца на сёння незразумелай, тому што гэтай зямлі бясконцае мноства, і праца на ёй занадта цяжкая для таго, каб гэтай працы аддаваць сваё жыццё. Але тут што мы маем? Можна бясконца кпіць з вобраза Васіля, бо ён тормаз, ён не можа прызнацца ў каханні. Там ёсць гэтыя бясконцыя сцэны пра тое, як ён прыходзіць там з Ганнай пазажымацца пад гэтыя там пад чым яны, пад грушамі яны стаялі ці пад вербамі. І ўласна яна яму кажа: «Ну скажы што-небудзь». І калі яна яму кажа: «Скажы што-небудзь», это ну там прызнайся, ну скажы, што кахаеш. Бо яна з яго вырывае гэтыя словы. Ну, Васіль, любіш мяне ўжо, ну там, да? І яна яго першай цалуе, бо ад яго немагчыма нічога дабіцца. І калі яна хоча ад яго там: «Ну скажы што-небудзь». Адзінае, што яму прыходзіць у галаву, это што у глушака там конь нагу прабіў, да? І вот такое. Ты прыходзіш на спатканне з гэтым чуваком, хочаш там, каб табе спявалі серенада, а ён такі: «Ну, у глушака вот по дарозе что-то там адбылося». Ён вот такі. Але з іншага боку, ён чалавек, які не ўмее прызнавацца ў пачуццях, а хто ўмее? Пра гэта ўвогуле не прынята гаварыць. Калі Ганна трапляе ў гэтую сваю сітуацыю жахлівую, там выбару, сумненняў і гэтак далей, ёй жа няма з кім пагаварыць там проста. І Мелеш нам апісвае гісторыю двух дзяцей-сірот. Ганна, у якой няма мамы, і вельмі складана сабе ўявіць нават такую размову з мамай у 20-е гады 20-го стагоддзя, калі ты абмяркоўваеш там нейкія свае пачуцці. Але у яе гэтая опцыя адабраная ў прынцыпе, бо вельмі цікава пачынаецца гэты раман. Першая фраза, якой Ганна з'яўляецца ў тэксце, гэта: «Ганно, дзе ты нячыстая сіла?» І все становіцца зразумела. Васіль — хлопчык-сірата.
Ён таксама не ўмее выбудоўваць адносіны, бо ў яго не было гэтай мадэлі. Ён не мог гэта нідзе падгледзець, у яго бацька даўно памёр. І ён на сябе ўскладае гэтую функцыю, 17гадовы падлетак, ускладае на сябе функцыю вось гэтага гаспадара. І калі апісваць беларускі характар, ну, апрача таго, што вот, ён не ўмее прызнавацца ў каханні, ён вельмі няўпэўнены ў сабе, і гэта зноў жа да тэмы псіхолага, які нам тут патрэбен для аналізу беларускага нацыянальнага характару. Ён гаспадар. Ён пра сябе думае як пра гаспадара. Нават калі з яго Ганна смяецца, ён не ведае, як на гэта рэагаваць, таму што яна-то бацькава дачка, я гаспадар. Ён, калі прыязджае касіць, ён нават падглядае ў чарнушкі, як той косіць, і наўмысна згінаецца, бо дарослы чалавек мусіць быць згорбленым. Яго ўжо да гэтай зямлі мусіць прыціснуць. І для яго, як для гаспадара, наяўнасць зямлі, не проста зямлі, а зямлі каля цагельні, вот той важна. Яна жыццёва неабходная, бо тады ён зможа выбудаваць свой дабрабыт. І дзеля гэтай зямлі людзі гатовыя ісці на многія рэчы. Бо, ўласна, гэта раман з вельмі дзіўным, хацела б сказаць, трохкутнікам, але это нейкая больш складаная фігура, да? Бо Меліш там разгалінаваныя розныя рэчы выплятае, бо ёсць яшчэ там Хадоўська ў гэтых адносінах з Ганнам і Яўхімам, да? Ёсць Васіль, а ёсць яшчэ там у Яўхіма нейкая Верачка Пракопава, да якой ён ходзіць. Але калі мы глядзім на базавы трохкутнік, ці чатырохкутнік у гэтым тэксце, то гэта Яўхім, Ганна, Васіль і зямля. Зямля як найважнейшы кампанент. І калі яны за гэтую зямлю б'юцца, то невядома, калі яны б'юцца з Яўхімам, невядома, за што яны б'юцца больш, да? За зямлю ці за Ганну, бо гэта ўсё звязана ў адно. Ну, альбо ёсць там вот такая сцэна абсалютна эратычная у гэтым рамане. Што важна, ў гэтым рамане ўвогуле з'явіліся эратычныя сцэны. Это ж быў скандал. У Савецкім Саюзе, у літаратуры, дзе... Што ў літаратуры? Секса не было не проста не ў літаратуры. У жыцці. Апісваецца вось гэтая там Яўхім з Хадочкай на сенавале. І то вот всё з'яўляецца скандалам у літаратуры. Раптам жыццё прыходзіць у гэтую літаратуру. А вот сцэна Васіля, які прыходзіць завалодаць зямлёй сваёй жаданай каля цагельні. Ён нейкі час стаяў тут, поўнячыся радасцю. І зямля не была захоплена, вольная была. Ён мог забраць яе, стаць яе гаспадаром, уладаром яе. Тут адзін, сярод поля, сярод цемры, адзін са сваімі марамі, не абмежаваны нічым і нікім. Ён у шчаслівы міг пабачыў, што не толькі можа, а што ўжо стаў гаспадаром і ўладаром жаданай гэтай зямлі, усяго, што яна таіла пад мокрай пожняю, пад цемрай. І ён стаіць побач з гэтым кавалкам чужой зямлі, і проста страшна сказаць, што робіць, да? І якую моц, якую сілу гэтая зямля мае над ім. Бо калі выбіраць паміж выжываннем і шчаслівым жыццём, выбіраецца выжыванне. І зямля дае гэтую аснову выжывання. Бо вобраз Васіля гэта такая... Дзеці мае смяяліся з гэтага. Васіль гэта такая лічынка, да, глушака, у ім гэта закладзена. А калі мы паглядзім на гісторыю Халімона Глушака, бо на яго зямлю усе квапяцца, то гэта гісторыя трагічная, і Меліш тут вельмі чалавечна. Бо ён адступае ад канонаў сацыялізма, якія заклікалі ганьбіць кулака за вот тое, што ён міраед і аб'ядае бедных і гэтак далей. Але калі мы зірнём, адкуль у Халімона бярэцца гэтая зямля. Ён жэніцца. Жэніцца не з жанчынай, а з зямлёй, з пасагам. І ўсё жыццё, прыдбаючы, там, набываючы нешта, падманваючы, выкручваючыся, будуе гэтую сваю маленькую імперію. Але пры гэтым гэта імперія будуецца побач і разам з чалавекам, якога ты кепска терпіш. Бо ён да сваёй жонкі вельмі кепска ставіцца. Як і да сваіх дзяцей, бо яны ўсе не адпавядаюць ягоным чаканням, бо гэта дзеці народжаныя ад некаханай жанчыны. І, уласна, вось гэтае сваё асабістае шчасце, яно прыносіцца ў ахвяру зямлі і ў уладзе зямлі над чалавекам. Ну, калі ўжо спойлерыць, Васіль зробіць роўна тое самае ў другой кнізе Палескай хронікі. І будзе з цяжкасцю цярпець гэтую сваю жонку, бо яна, проста не будзе
і блізка нагадваць Ганны і выклікаць у яго гэтыя пачуцці. І мы, атрымліваецца, на выхадзе праз гэтую ўладу зямлі над чалавекам нацыя недалюбленых дзяцей. Бо ў гэтым тэксце няма далюбленых дзяцей. Гэтыя дзеці нараджаюцца не ў любові. У сем'ях няма любові, няма кахання. Бо ты выбіраеш не жанчыну для сябе, ты выбіраеш пасаг. Ты жэнішся з пасагам. А жанчына такім дадаткам ідзе. Ясна, што яе пасля хваліць не трэба. Калі адбываецца гэты скандал на вяселле, калі Яўхім з Ганнай вызначаюць, прычым вызначаюць абсалютна там прылюдна і непрыстойна, хто будзе галоўным у сям'і, бо Яўхім, здавалася б, да, такі франт-франт, і гэта яго альфа-самецкасць увесь час падкрэсліваецца, бо ён нават калі ён з'яўляецца ў рамане, ён ад усіх герояў адрозніваецца не толькі сваімі паводзінамі. Першая фраза, якую ён гаворыць у тэксце, сваё трэба мець. Калі там Васіль прыходзіць пазычыць вугельчык для таго, каб раскласці вогнішча, яму кажуць, сваё трэба мець. Ён прыязджае касіць у ботах і ў крамным пінжаку. Это вот ён выйшаў снег пагрэбці ў фраку, бо нічога іншага ў яго няма. Ён так дэманструе сваю заможнасць. Але калі гаворка заходзіць пра зямлю, ён гатовы ісці на злачынства, і там ёсць з гэтым Маслаковым, да, гэтая змова з маслакамі. І ёсць, ну вот калі гэтую дзяўчыну, якую ты хочаш, трэба падсадзіць пад дубадзела, каб альбо там пад Зубрыча, альбо пад каго заўгодна, хто мае ўладу, то ён гэта зробіць. І на вяселлі, калі прадстаўнік улады хоча выпіць з Ганнай, ён прылюдна гвалціць Ганну там, да, бо ты выпіш, я сказаў, што ты будзеш піць, бо мне трэба гэта для захавання зямлі. І тут ён таксама паміж сваёй апантанасцю Ганнай і разлікам на зямлю выбірае зямлю. Слухай, вось ты казала пра тое, што Мелеш хацеў напісаць раман пра асушэнне балот. І ось у першай кнізе, прынамсі, ён гэта так узгадвае, не ў прыкмет, дзесьці там-сям, у тым, што вось у той вёсцы асушылі балоты, зараз там ураджай. Па вядру, ого, Так, вот так. такая. І я так разумею, на той час, калі ён пісаў гэты раман, яшчэ там не было нейкіх даследаванняў, што асушэнне балот гэта кепска. І, ну, як бы гэта было яго ўласнае жаданне, ці гэта была нейкая замова ад улады, каб ён напісаў такі раман? Першапачаткова, мне здаецца, што гэта была такая досыць, скажу так, трагедыя Івана Мележа як пісьменніка заключаецца ў тым, што ён вельмі позна знайшоў сваю тэму. Што ён хацеў на пачатку ўпісацца ў кантэкст літаратуры, у кантэкст папулярных тэм і, ўласна, раманам, які яго абсалютна згвалціў у жыцці і не прынёс яму жаданых нейкіх бонусаў і плюшачак. Быў раман «Мінскі напрамак», вялізны раман пра вызваленне Мінска, абсалютна нечытэльны, ўжо даруйце людзі, якія любяць раман «Мінскі напрамак». І гэта была не яго тэма. Ён вельмі вялікую частку жыцця свайго кароткага 55гадовага страціў на тым, што ён калупаўся ў гэтых неягоных тэмах, якія паставілі ў яго самога ўнутры пытанне, ці трэба яму займацца літаратурай, ці яго гэта справа, ці таленавіты ён дастаткова ў гэтым. І ён дарастае да сваёй тэмы і вяртаецца ў сваё дзяцінства занадта позна, калі вельмі мала застаецца жыццёвага часу, каб рэалізаваць яго задуму, бо ён хацеў выпісаць менавіта хроніку. То бок гэта трэці такі праект вялікі ў беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Праект таксама не рэалізаваны. Кароткі пераказ папярэдніх серый. Спачатку была камароўская хроніка Максіма Гарэцкага, пасля быў задуманы і нерэалізаваны цыкл раманаў Кузьмы Чорнага, якія ўсе былі пра гісторыю, пра тое, каб вярнуць беларусаў у гістарычны час. Тут адбываецца тая самая гісторыя. Ён хоча напісаць пенталогію і стартаваць недзе там у 26-м, а давесці гэтую лінію развіцця ці, хутчэй, гібелі беларускага сялянства да пасляваенных часоў. То бок ён хоча ахапіць там некалькі дзесяцігоддзяў, паказаць, як эвалюцыянаваў гэты характар, як ён змяняўся. Бо нават калі прасачыць там лінію Васіля Дзятла, то ад гэтай апантанасці зямлёй ён прыходзіць да таго, што нялюбае было ў ёй, што не хочацца гэтага поля ля цагельні, што страшна мець гэтае поле ля цагельні.
І гэта ключавы такі момант беларускай трагедыі. Бо калі задавацца пытаннем пра беларускую мару, вот, беручы за ўзор мару амерыканскую, то у пачатку 20-го стагоддзя беларусы маглі адказаць, пра што яны мараць. І гэтай марай была б зямля. А пазней? Пазней мы сталі нейкай недагарадской нацыяй, і стала незразумела, пра што мы марым. І як мы ўспрымаем сваю радзіму, і дзе яе межы і гэтак далей. То бок гэтую мару пра зямлю як аснову ўсёй айчыны у нас забралі, прычым гвалтам, і гэты гвалт Мелеш пачаў ужо апісваць. Бо той страх, які ўзнікае там у глушака, і страх, які яго заганяе ў кут, ён таксама звязаны з зямлёй. І рознае мы даведваемся, да, што на Палешчы хадзілі гэтыя бандыты, і былі там нейкія разборкі крывавыя і гэтак далей, яны таксама тычыліся зямлі. У выніку гэтую любоў пакутніцкую і шалёную да зямлі, вар'яцкую часам, бо не павінен чалавек адчуваць, напэўна, сексуальнага жадання, калі бачыць кавалак зямлі. Але псіхолог, мы ўсё яшчэ вас шукаем. Яе забіраюць, а на яе месца нічога не прыходзіць. І, уласна, для Мележа была гэтая задача гэта паказаць, у які момант гэта ўсё паламалася. 4-й праект будзе належаць Караткевічу, пра яго абавязкова таксама пагутарым. Ніводзін не будзе рэалізаваны. У мяне ёсць яшчэ одно такое пытанне пра традыцыю беларускай літаратуры у плане таго, што зараз чытаючы, перачытваючы ўсе гэтыя кнігі, я разумею, што ніводная гісторыя не абыходзіцца без турмы. Вось як Багушевіч там дзесьці гэта ўкінуў, гэта зярнятка, так яно ўсё і прырастае. І тут таксама гэтая тэма ёсць. Васіль трапляе за краты, пры гэтым ён там нудзіцца, таму што ён не можа працаваць, і калі яму ўсё ж такі даюць там штосьці папілаваць, і ён так аж квітнее, хаця адкуль сілы, здаецца, да, калі ты там сядзіш на такім пайку і яўна не ў супер добрых умовах. І за гэты час, пакуль ён там сядзіць, шмат чаго адбываецца, але як ты думаеш, Мелеш гэта ўводзіць, як, не знаю, дань традыцыі, так, таму што так робяць все, ці вось гэта такі паварот сюжэту? Гэта, мне здаецца, такое выпрабаванне для Васіля, выпрабаванне на тое, наколькі ён здольны быць не як усе. Бо ён страшна баіцца чужой увагі. Яго адносіны з Ганнай пачынаюцца з таго, што яна яго троліць, прычым за тое, што ён не можа змяніць. Ён, як у Караткевіча былі вочы розных колераў, то у Васіля тут таксама рознакаляровыя вочы. Ганна там сваім гэтым язычком брытваю ўвесь час па ім праходзяцца, што а што это у цябе там? А такое розныя вочы, а розныя валасы, а вот это вот всё. Ён не здатны быць асобай. Ён не можа на сябе прыняць гэтую увагу і на яе адэкватна рэагаваць. І тут з турмой адбываецца якая гісторыя. Тут узнікае тэма справядлівасці у дачыненні да яго, а справядлівасць таксама прашыта ў беларускі нацыянальны код. Як Сцепанідзе важна, каб у Быкава, да, каб гэтая справядлівасць захоўвалася, то і Васілю важна, каб было справядліва. І яго ставяць, калі прыходзяць гэтыя маслакі, перад вельмі дзіўным выбарам. Вот яны стаяць з Ганнай, зажимаюцца, з'яўляюцца гэтыя людзі з абрэзамі, і ён мусіць выбраць, на чыім ён баку. І калі яму кажуць: твая дзеўка, ён кажа: мая, і гатовы абараняць Ганну, бо гэта яго дзеўка, і ён тут гаспадар, і гэта ягоны свет. І ён можа выбраць Ганну замест сябе. Але калі яму прапануюць выбраць нейкага грыбка, ці тваё вот уласнае жыццё, тут ужо можна пасумнявацца, да, наколькі там грыбок варты таго, каб за яго паміраць. А пасля з ім здараецца гэтая жахлівая штука, калі яго безвіннага, бо на яго наставілі абрэз. Ён ідзе не таму, што ён хоча паказаць гэтую хату, а таму, што яго прымушаюць. Калі яго вядуць у турму, для яго гэта катастрофа, таму што ўсе на гэта глядзяць. Все пра гэта будуць казаць. І яго сустрэча з Меканорам, калі ён з турмы вяртаецца, пачынаецца з таго, што Меканор жартуе: эх, ты арыштант, і гэта канец свету для яго. Бо ён у ракурсе увагі, бо ён павёў сябе не як усе. Ён парушыў гэтыя там нормы нейкіх паводзінаў, і ён не можа абсалютна даць сабе з гэтым рады. Ганна можа, яна ў той жа самай сцэне парушае гэтыя нормы, бо калі яго вядуць у турму, яна выходзіць да яго і ідзе ўслед за ім на вачах ва ўсёй вёскі і, уласна,
ну это скандал, яна ўжо проста вешаецца яму на шыю прылюдна, ай-яй-яй. Але яна на гэта гатова, ён будзе выбіраць як усе. Ён будзе выбіраць абшчынныя нейкія правілы, бо ён не дарос, ён яшчэ не адсепарыраваўся ад этой грамады, сям'і і гэтак далей. І мы маем такую справу з вельмі такім яшчэ маленькім нацыянальным характарам, з вялікімі амбіцыямі, бо такая ўжо жаба, гаспадар. Я калі рыхтавалася да гэтага падкасту, мне вельмі захацелася з'ездзіць у Хойнікі. І ведаеш чаму? Таму што там, аказваецца, ёсць скульптурная кампазіцыя, прысвечаная героям людзі на балоце. Пра гэта я не ведала, і вось такое жаданне ў мяне ўзнікла. Я нават паглядзела фота гэтай скульптурнай кампазіцыі, і яна даволі прыгожая. Так што, паважаныя слухачы, калі ў Беларусі, вы можаце таксама туды з'ездзіць і зрабіць прыгожыя фотачкі. Слухай, а якое, як ты думаеш, значэнне для беларускай літаратуры мае гэты твор, гэтая хроніка? Гэта тэкст, які на нейкі час закрывае плынь беларускай вясковай літаратуры. Ну што, вот Меліш напісаў вот гэта, напісаў вельмі таленавіта. Я люблю вельмі гэты тэкст, я люблю яго вяртацца, ён выклікае увесь час ва мне нейкія згадкі пра дзяцінства і усмешкі, ён вельмі каларытны ў апісанні гэтых людзей, у якіх ёсць там свае мянушкі, і іх пра гэтых мянушках ведаюць, якія там, як эта сарока, сыплюць бясконца гэтымі там прыказкамі, да, где апісваюцца гэтыя абряды і гэтак далей. І ён таксама пра цывілізацыю, якой няма, якая на нашых вачах знікла, ён вот пра вот гэтую беларускую Атлантыду, которая згубілася. Але гэта тэкст, які нас робіць зразумелымі. У сэнсе таго, якімі метадамі вось гэты гаспадар перастаў быць гаспадаром. Бо шмат у чым гэта тэкст, асабліва там у другой, у трэцяй кнізе, гэта тэкст пра гвалт дзяржавы над чалавекам, якая гэтым людзям спачатку зямлю выдзеліла, а пасля прыйшла, адабрала і сказала, што так і трэба, што так і вот, што так цяпер вы будзеце жыць, што ўсё вокруг калхознае, ўсё вокруг маё, што каб жыць у радасці і ў шчасці, трэба красці. Вот гэта ўсё нараджаецца ў той момант. А былі мы іншымі абсалютна. І мне вось гэтай гаспадарлівасці, яна ёсць у беларусах, яна дагэтуль ёсць. Але яе вельмі не стае там на зямлі, допусцім. Калі вот ты прыходзіш і ты ведаеш, што гэта маё, я тут Бог, я тут гаспадар, я пасадзіў тут гэты сад. І Меліш нам гэта паказвае. Ну, яшчэ для мяне гэты тэкст вельмі важны, ўжо пра гэта казала, менавіта гэтай жаночай тэмай, асабліва яе развіццём і эвалюцыяй характару Ганны. Калі зірнуць на дзённікавыя запісы Меліжа, становіцца ясна, што гэты чалавек, а сэнсам жыцця якога было дапісаць гэтую кнігу. І ён страшна шкадуе, што гэтая кніга не будзе дапісаная. Увогуле ёсць такі момант біяграфіі Меліжа, які мне яго робіць блізкім і які выклікае да яго вялікае такое разуменне і спачуванне. Бо вось гэты хлопчык, малады, амбітны, які са сваіх глінішчаў хацеў паступіць у Маскву вучыцца, не проста ў Маскву, а ў Маскоўскі інстытут гісторыі, філасофіі і літаратуры на мінутачку, і паступіў, але яму не было дадзена там павучыцца. Ён патрапіў на фронт і быў паранены ў руку. І я пра гэта нядаўна даведалася, што ён усё жыццё жыў з вялізным болем, бо яго гэтая рука вісела проста на сухажыллях, і ён всё жыццё пражыў на анаболіках, то бок гэта тэкст напісаны чалавекам, які вельмі мужна дзесяцігоддзямі пераадольваў боль. І пры гэтым не азлобіўся, не стаў там старай грымзай, якая на ўсіх крычыць, таму што ён не доктар Хаус, да, беларускай літаратуры яму. І гэты боль дазваляў лепш адчуваць боль іншых людзей. Але і забіраў гэты жыццёвы час. І вот у адным з апошніх запісаў дзённікавых, зробленых у жніўні 75-го года, ён памёр у 76-м годзе, ён апісвае такую сцэну. Адламала галіну, на якой поўна зялёных яблык. Я, як тая галіна, поўна ўва мне задум,
якія прыпадуць са мною.